Вітаю, дарагія сябры, з вами Андрей Хаданович. І сёння мы пагаворым пра аднаго з найзагадкавейшых, пра аднаго з самых тонкіх, эстэцкіх, рафінаваных, незвычайных, глыбокіх і не такіх, як усе пісьменнікаў пра Міхася Стральцова. Геніальнага творцу, аднаго з галоўных беларускіх мэтраў у другой палове 20 стагоддзя. Кажучы Міхась Стральцоў, я не магу найперш сказаць паэт, альбо празаік, альбо эсеіст, бо усімі гэтымі майстэрствамі ён валодаў аднолькава віртуозна і дасканала. Міхась Стральцоў, як булгакаўскі герой, на пытанне «Вы пісьменнік» з поўным правам мог бы адказаць «Я майстар». Адна з дзвюх апошніх прыжыццёвых ягоных кніг, кніга, што выйшла ў апошні год жыцця, называлася «Пячатка майстра», дзе ён як бы літаратуразнаўчым вокам глядзеў на папярэднікаў, на сваіх сучаснікаў, але сама гэтая формула як ні да кога іншага пасуе і да Стральцова. Усё зробленае ім пазначанае пячаткай майстра. І яшчэ Міхася Стральцова з пэўнасцю можна назваць класікам. Не ў шырокім сэнсе, як мы называем класікамі усіх, каго чытаем у хрэстаматыях, анталогіях, вывучаем у школе. Міхасю Стральцову ў гэтым сэнсе можа быць яшчэ не дададзена ўвагі. Ён адзін з самых недаацэненых вялікіх класікаў 20 стагоддзя. Кажучы класік, я маю на ўвазе найперш іншае. Творчасць і погляд на сваю творчасць, сваё пісанне з гледзяшча вечнасці, з гледзяшча абсалюта, існаванне ў беларускай літаратуры і адначасова ў літаратуры сусветнай. І ўсё, што ты робіш у гэтым пісьменстве, ты робіш па найвялікшым рахунку, з папраўкаю не толькі на суседзяў па доме творчасці ў Каралішчевічах, напрыклад, але і з папраўкай на Талстога ці Чэхава, якіх вельмі любіў Стральцоў, альбо на Бальзака і Гёте. А яшчэ на Міхася Гарэцкага, якому аўтар прысвяціў 2 бліскучыя эсэ, і Максіма Богдановича, безумоўна, найулюбёнейшага стральцоўскага беларускага літаратара, якому пісьменнік прысвяціў фантастычную кнігу «Загадка Богдановича». Гэтую формулу ўжо ў змененым выглядзе таксама прымяняюць і да нашага творцы, часта кажучы пра загадку Міхася Стральцова. Вось жа запрашаю да чытання і перачытвання бліскучага паэта, празаіка, эсеіста. Далі Бог, шмат чаго карыснага і прыемнага мы зараз з гэтага чытання выцягнем. Міхась Стральцоў паходзіць з Магілёўшчыны, з вёскі Сычын на Слаўгарадчыне, але мы памятаем, што Слаўгарад – гэта толькі пафаснае перайменаванне адвечнага прапойска. Міхась Стральцоў паходзіць з сям'і вясковага настаўніка, больш за тое дырэктара школы. І любоў да чытання і свядомыя самарэфлексіі аўтара, адносіны аўтар-чытач, якія могуць быць проста ўнутры творчага працэса, усё гэта ёсць у Стральцове ад пачатку. Ён належыць да так званага філалагічнага пакалення, цэлага сузор'я бліскучых беларускіх аўтараў, чыё дзяцінства прыпадае на вайну, а потым мірны час, кнігі, філфак, адукацыя, фантастычны ўзлёт творчасці, калі мінаюць часы сталінізму, настае адліга і можна нашмат болей, чым было дазволена тваім папярэднікам. Пакаленне крыху старэйшага за яго Владзіміра Караткевіча, Рыгора Барадуліна, Геннадзя Бураўкіна. Але і ў гэтым сузор'і Стральцова немагчыма ні з кім пераблытаць. Ён піша і існуе ў літаратуры так, як
можа толькі ён сам. Крыху пазней, пішучы пра Богдановича, ён сказаў пра яго так, як мог бы і пра сябе. Ён ішоў з усімі, але крыху наперадзе альбо крыху збоч. Звычайна мы кажам пра такую творчую эвалюцыю. Аўтар пачынае з вершаў, хто ж у юнацтве не піша вершаў, а потым, множачы досвед, перажываючы гады, завастраючы, паглыбляючы майстэрства, дадаючы да інфантыльнага імпрэсіянізму лірыкі, ураўнаважанасці, узважанасці майстра, аўтары прыходзяць да прозы, больш стала, больш позняй у іх творчасці. Міхась Стральцоў абсалютна абвяргае гэтую заканамернасць. З вядомых сусветных майстроў хіба Томас Гарді, зрабіўшыся знакамітым раманістам, потым пераходзіць на паэзію. Гэткім самым чынам Міхась Стральцоў, заіснаваўшы ў беларускай літаратуры як прыўкрасны празаік, перш за ўсё навеліст, потым цудоўны эсеіст, здавалася, навучыўшыся гаварыць у прозе так, як толькі ён адзін у беларускай літаратуры можа. Нечакана шмат для каго у 73-м годзе фантастычна, вельмі прыгожа развітваецца з прозай, пішучы шчымлівы твор на мяжы мастацкай прозы і эсеістыкі, сваё культавае смаленне Віпрука, пачынае шлях паэта. З 73-го года пачынаюць выходзіць паэтычныя кнігі Стральцова, і да прозы ён ужо не вернецца. Шмат хто з аматараў стральцоўскай прозы будзе ледзь не з рэўнасцю аплакваць гэта і чакаць, калі ж майстра адумаецца і вернецца да таго, што ён робіць, як ніхто іншы. Я сёння паспрабую рэабілітаваць гэты крок творцы, пачытаўшы для вас, паказаўшы для вас. Вось з гэтай кнігі выбраных вершаў Стральцова, паэта, які ні ў чым не саступае геніяльнаму Стральцову, празаіку, які таксама напісаў па-беларуску шэраг вершаў, шэраг вялікіх паэтычных удачаў, якімі можа пахваліцца мала хто, а некаторымі можа быць і ніхто, акрамя Міхася Стральцова. Вось, скажам, адзін з заключных вершаў ягонай першай кнігі «Ядлоўцавы куст» 73-го года. Рэдкі ў гэтай кнізе рэгулярна рыфмаваны класічны верш. Большасць у гэтым зборніку тэкстаў верлібры, пра што пагаворым асобна, але зараз анталагічныя, хрэстаматыйныя стральцоўскія 6 радкоў. Прысніўся верш, не верш, а 2 радкі. Абломак лодкі ўсплыў са дна ракі і кружыць вір счарнелую траву. З абломкам лодкі к берагу плыву. Прачнуўся. Дзень трывогаю прапах і 2 радкі гаркотай на губах. Хіба ж не класіка у тым сэнсе, з якога я пачынаў. Творца і творчасць не аддзеленая ад самааналізу гэтай творчасці. Творца, які ўнутры, але адначасова глядзіць на сябе, на свайго лірычнага героя як бы збоку. Стральцоў будзе часам падвойвацца, патройвацца ў сваіх вершах, у сваёй прозе. Менавіта гэтае жаданне злавіць сябе на гарачым учынку творчасці, паглядзець на сябе з іншага часу, з іншых абставін, на сябе іншага, паглядзець на сябе ў смутку, журбе, у кепскія часы з шчасця, з мінулага і недасяжнага шчасця, ці наадварот. Гэтага шмат у Міхася Стральцова. З аднаго боку,
вельмі моцны рацыянальны пачатак, а з іншага боку спроба гэтымі рацыянальнымі сродкамі даследаваць глыбока ірацыянальнае і яшчэ незразумелае сабе самому, пакуль не схапіў гэтае напісаўшы. Аўтар як бы носіць у сабе літаратурнага крытыка згодна з формулай паэта і культуролага Поля Валеры, гэта і ёсць класік, аўтар, які носіць у сабе крытыка. Заўважце, менавіта так Стральцоў будзе апісваць улюбёнага Богдановича. Творчасць як азартная гульня, якая мае пэўныя правілы, і пішучы тэксты ўваходзіш у яго з пэўнымі правіламі, але адначасова табе хапае дыстанцыі да самога сябе і да свайго пісання, каб памяняць умовы гульні ў самым яе разгары і вынайсці такім чынам новую гульню. Ці не так адзін азартны футбаліст узяў у рукі мяч і вынайшаў рэгбі. Паглядзіце, што робіць са сваімі віртуознымі верлібрамі Міхась Стральцоў. Ён апісвае трамвай і пачынае па ўсіх законах сучаснай мадэрновай верлібрыстыкі яго параўноўваць. А потым ён нечакана мяняе фінал, і сам гэты віртуозны паварот, сама гэта змена правіл і ёсць найцікавейшым у гэтым вершы. Трамвай як сараканожка, марудна імклівы і доўгі, яшчэ да таго ж сляпы, асаджаны глуха і вусцішна над стукатам нізкіх ног. Трамвай як сараканожка. Не падабаецца мне гэтае параўнанне. Параўнаю трамвай лепш з вожыкам, што цвёрда і шпарка бяжыць па падлозе. Тук, тук. Альбо верш пра тое, як разбіраюць барак пад акном лірычнага героя. Чуваць скрыгат, ляціць пыл ці пілавіння, а раптам позірк, ракурс наводзіцца на хлопчыка, які дзесь побач гуляе на дрэве. Можна сказаць, гуляецца з дрэвам. Дарослыя пакінулі яго, піша паэт, не звяртаюць на яго ўвагі. Дрэва, як цацку, яму аддалі, каб не плакаў. За савецкім часам пра інтэлектуалізм Стральцова паэта, Стральцова празаіка і, вядома, эсэіста пісалася шмат. Пісалася шмат пра эмацыйную уражлівасць і чуллівасць, пра пэўны імпрэсіянізм, зразумела, найчасцей пазбегаючы самога тэрміну імпрэсіянізм. На жаль, не ўжывалася ці зарэдка ўжывалася слова мадэрнізм. Безумоўна, Міхась Стральцоў прыўкрасны беларускі мадэрніст другой паловы 20-го стагоддзя, незалежна ад таго, ці сам у сваіх тэорыях вызначаў сябе так ці не. Адна з адзнакаў наватарства паэзіі — найлепшыя паэты свайго пакалення, прыходзячы і пішучы, па-новаму праводзяць межу між паэтычным і непаэтычным. Кожнае новае па-сапраўднаму таленавітае пакаленне забірае нешта з тэрыторыі, здавалася б, непаэтычнага. Вось гэта ганебная проза, вось гэта непрыдатныя для паэзіі дэталі. Раптам новы паэт наводзіць оптыку на гэты прадмет, і ўсё ззяе золатам чыстай лірыкі. Памятаеце часы фізікі, лірыкі, гуманітарыі, тэхнары? Міхась Стральцоў паэтызуе халадзільнік, апісвае лядоўню як жывую істоту і робіць усё, каб сагрэць цеплом лірызму гэты вобраз, ператвараючы тэхнічны канцелярыт інструкцыі да лядоўні у вельмі важны элемент высокай паэзіі — халадзільнік. У халадзільніка ёсць душа.
У халадзільніка ёсць настрой, які ў тэхнічным пашпарце пазначаны так: 60 В і 100 В. Здаецца, інакш гэта завецца рэжымам, але я слаба разбіраюся ў тэхніцы, і мне прасцей думаць, што у халадзільніка ёсць настрой. Калі я сяджу на кухні, думаю ці чытаю, халадзільнік ля бока вуркоча, лагодна і мірна быкот. Павуркоча і сціхне, і я пра яго забываю. Пройдзе колькі хвілін, і раптам пачуецца шоргат, а пасля ўжо штуршок. Адчуванне такое, быццам кот пад руку табе тыцкае пысай і зноўку мурчыць. Вы можаце мне не паверыць, але паглядзіце ў тэхнічны пашпарт. Там вы знойдзеце лічбы 60 В і 100 В. І вы тады ўбачыце, што я не салгаў. Некаторыя вершы з першага стральцоўскага зборніка яшчэ маюць у сябе зарад, ладунак радасці. Але гэтая радасць не смелая, побач шмат трывогі і асцярогі. Пазнейшыя зборнікі будуць напаўняцца адчуваннем журбы, смутку, усяго таго, чым слынныя беларускія слоўнікі, дзе так мала сінонімаў словаў светлых і радасных, і дзе доўгія шэрагі пералічэнняў смутку, журбы, тугі, маркоты, сумоты і гэтак далей. Пазнейшыя вершы, пазнейшыя зборнікі Стральцова, «Тень ад весла», 79, і асабліва развітальны трэці і апошні паэтычны зборнік «Мы свеце ясны» робіцца больш і больш экзістэнцыйна, наскрозь трагічным. Часам аўтар як бы шукае, намацвае добрае і светлае, але гэта выглядае аўтатэрапіяй, сеансам самаўнушэння чалавеку, які глыбока ў трывозе і смутку. Паслухайце, ці верыце гэтай інтанацыі? А нічога, гэта можна зразумець. Кот крадзецца асцярожна, каб абед сабе прымець. Жвавы газік на дарозе прафырчэў і прапыліў. Дзед стары на стрэчным возе пракаветнае сасніў і далей. Хлапчукі вядуць галёшу, трэніруюцца ў футбол. Свет не кепскі, а харошы. Ліст цярушыцца надол. Усё цудоўна, але паэту чамусьці трэба запярэчыць не кепскі. Магчыма, таму, што ладная частка гэтых вершаў пісалася чалавекам, у жыццё якога глыбока ўвайшоў алкаголь, і гэтая плынь далёка занесла яго. Некаторыя стральцоўскія медытацыі на пачатку 80-х, напісаныя ў мазырскім ЛТП, лечебна-працоўным прафілакторыі, куды яго злыя языкі скажуць, упеклі, добрыя запярэчаць, змясцілі, змагаючыся за жыццё і ратуючы жыццё пісьменніка. Так ці інакш тэксты гэтыя пазначаныя, я б сказаў, романтычным двухсвеццем. Гэта позірк на страчанае. Гэта ўзважванне адрынутых варыянтаў лёсу. Вось адна з найглыбейшых у беларускай паэзіі медытацыі, адначасова перад намі такі сеанс самапазнання. Тэкст, які любяць цытаваць, тэкст, пра які прыўкраснай паэты, паэтычны метафізік Алесь Разанаў прачытаў цэлую адкрытую лекцыю, лірычны герой, які прамаўляе з тэлефоннай будкі пад дажджом. І, далібог, шмат для сябе і для нас фармулюе. Пад шоргат кропель дажджавых ён з тэлефоннай будкі бачыў, як па галінах верхавых зялёны вецер прухка скача,
Ён наглядаў, ён не спяшаў, нішто пагляд не абражала, як бы лічылася душа, яе як быццам суцішала, што вецер згоды не пытаў, шалеў над горадам, і ніцы ужо на вулках шкуматаў плашчы, кашулі і спадніцы. І ў гэтай будцы пад дажджом, у нейкай роспачы вялікай сябе за даўнім рубяжом убачыў ён і не паклікаў, не мог, а мо не захацеў, не абазваўся нейкім знакам, а той у дзіўнай віднаце ці то ўсміхаўся, ці то плакаў, і ў гэтым горадзе чужым, які ягоным быў калісьці, ішлі інакшыя дажджы, іначай трапятала лісце. Мяркуйце самі, чаго вартая гэтая паэзія і ці варта наракаць, што дзеля такога часам змаўкае празаік. Але і геніальны празаік і аўтар геніальных эсэ, канешне, заслугоўвае найлепшых словаў і спробаў вытлумачэння гэтага феномена. Міхась Стральцоў увайшоў у літаратуру зборнікам кароткіх апавяданняў «Блакітны ветер». Паглядзіце, як незвыкла і паэтычна. Адно з найлепшых апавяданняў зборніка так і называецца. Сучаснікі закахаліся ў Стральцова празаіка, а наступная кніга толькі зрабіла месца пісьменніка ў літаратуры і любоў да яго патрабавальных чытачоў толькі больш відочнымі. 66-й год, другая кніга прозы «Сена на асфальце». Кніга загалоўнае апавяданне, якой зрабілася чымсьці больш, чым проста назвай, вайшло ва ўсе крылатыя выразы, зрабілася мемам, калі хочаце, максімальна выразіла цэлую гістарычную з'яву перасялення беларусаў з традыцыйных месцаў іх бытавання з вёскі ў горад. І тыя псіхалагічныя працэсы, якія суправаджаюць гэта перасяленне, калі ты адрываешся ад аднаго берагу і неканчаткова прыстаеш да другога, калі ты апынаешся ў пэўным стане бездомнасці. Вось можа быць уласцівае слова, актуальнае для нас сёння. Адчуванне экзістанцыйнай бездомнасці і пошук сапраўднага дома, месца, дзе ты супадаеш як бы з ім, дзе табе наноў зрабілася б утульна і дзе максімальна праясніўся б твой сэнс існавання. Прыкладна гэта шукаюць найлепшыя героі Стральцова розных пакаленняў, рознага бэкграунда, рознай адукацыі. Усё гэта ёсць у згаданым апавяданні «Сена на асфальце». Вельмі непростая кампазіцыя, яна нелінейная. 6 розных частак, 3 з якіх гэта лісты, а 3 непасрэдны аповед. Некалькі герояў, якія як бы па чарзе апавядаюць. Вось дзяўчына Лена, а Лена піша ліст да галоўнага героя Віктара. Яны нібыта і закаханая пара, але ў адносінах усё непроста і трывожна. Ёсць прадчуванне шчасця, але ёсць і жаданне не спалохаць яго. Вось старэйшы дзядзька Ігнат, які 40 гадоў правёў у вёсцы, а зараз у горадзе, балюча адчувае адарванасць ад яго. Ён назірае за суседам, які палівае са шланга клумбу, як бы бурчыць пра сябе, а навошта паліваць увечары, ўсё адно будзе дождж. І ён ведае гэта нутром інтуіцыі вяскоўца, які вырас на зямлі і у гармоніі з гэтымі кветкамі і гэтымі дажджамі з гары. Вось галоўны герой Віктар, які піша ліст ужо сваім вясковым аднакашнікам і згадвае часы юнацтва, маладосці, ідэалізму і пазбаўлення
гэтых ілюзіяў. Віктор носіць у душы мрою неяк прымірыць у адным жыцці, а можа быць і шырэй, існаванне вёскі і гораду, які не супярэчвалі б адно адному, дадаваліся адно да аднаго. Бо навошта супрацьпастаўляць месяц над хатай і электрычны ліхтар? Цытую: «О, зямля, ты даеш нам тугу па небе, але не меншая наша туга па табе. З далёкіх і блізкіх дарог вяртаемся мы да цябе, і спеў жаваранка аглушае нас не меней, чым гул рэактыўнага самалёта». Неаднойчы так было і са мной, і часта я думаў, навошта выбіраць між жаваранкам і рэактыўным самалётам? Хіба ж нельга, каб было і тое, і другое. Зусім як у віртуозным напаўдзіцячым вершы з апошняй кнігі Стральцова «Самолетик, вертолетик, стрекоза», дзе заканчваецца тэхнагенны верталёт і пачынаецца прыродная стрекоза, ці наадварот. Яны як бы абменьваюцца сваімі характарыстыкамі, сваімі павадкамі, зліваюцца в адно у нейкай хвіліннай гарманічнай радасці, якая прыглушае смутак, што тым не меней застаецца фонам, і яго чуваць. Самолетик, вертолетик, стрекоза, опусціся ты на плотик расказаць, ці баіцца цябе бусел, а ці не, як у небнай жыць ты мусіш старане. Надрываешся штосілы, што за шум, дзе свае згубіў ты крылы ці душу. Тут мы ўнізе, чалавечкі, там ты, зух, тень, спалохаў твой над рэчкай стрекозу. Але вернемся да апавядання Стральцова. Шостая і апошняя частка апавядання «Пара касавіцы». Дядька Ігнат запрашае маладога героя разам касіць, але касіць у горадзе. Яны косяць газон на плошчы. Але вось ён спачатку далёкі прывід, а потым усё бліжэйшы вобраз вёскі вяртаецца у гэтай касьбе. Скажам, дядька бярэ у рукі мянташку і пачынае мянташыць касу. Джгінь, джгінь, жах, джгінь, джгінь, шах. Вясёлая, хорошая, знаёмая з маленства музыка. А потым Стральцоў праводзіць шэраг як бы кропачак, і у апошніх абзацах тэксту фармулюецца той крылаты вобраз, дзеля якога Стральцоў і пачынаў гульню. Днём ужо, едучы на футбол, я выскачыў з тралейбуса на плошчы. Пякло сонца, трава ў пракосах завяла, па пракосах чорныя, аж бліскучыя жвава скакалі шпакі, пахла сенам. Вялізны і шумны ляжаў навокал горад. На плошчы па-лугавому, па-летняму пахла сенам. Я павярнуўся і паціху пайшоў тратуарам. І тут на тратуары раптам таксама ўбачыў сена. Невядома кім растрэсены клок падсохлага сена. Па-лугавому, па-летняму пахла сенам. Сена на асфальце, падумаў я. Сена на асфальце. Быццам доўга я шукаў нечаму слова і раптам яго знайшоў. Сена на асфальце, узрадавана, думаў я. Вёска у горадзе. Праз 10 гадоў Міхась Стральцоў напіша яшчэ больш знакаміты кароткі празаічны тэкст, тое самае развітанне з прозай. Тэкст, які адны называюць кароткім апавяданнем, а іншым бачыцца ў гэтым пісьменніцкае эсэ. Хоць усё тут ураўнаважана, і аўтар геніяльна балансуе паміж гэтымі двума жанрамі, пішучы літаратурны твор пра тое, як ён даўно хацеў, але, мабыць, ужо не напіша літаратурны твор. Увага, уже само гэта прагаворванне і ёсць стварэннем.
Міхась Стральцоў вуснамі апавядальніка дае жанравае значэнне гэтага твору эпітафія апавядання. І сапраўды адбываецца развітанне шмат у чым. Як мінімум з празаічнай творчасцю, хоць трывожныя як бы скрызнякі падказваюць, што адбываецца рэпетыцыя нейкага больш важнага развітання на коне, жыццё і смерць, чалавечы лёс, сапраўднасць і несапраўднасць абранага намі шляху. Твор вельмі і вельмі лірычны, наколькі Стральцоў паэт дазваляе празаізаваць свае верлібры, настолькі ягоная эсеістыка і проза аж звініць найлепшай паэзіі. Гэта і сказы, рэфрэны, якія раз за разам праходзяць праз тэкст. Гэта і слоўнікавае багацце, сакавітая лексіка, якая лавінай абрынаецца на чытача. У звыклых да беднейшай газетнай публіцыстычнай лексікі аж галава можа як ад кіслароду закружыцца ад гэтага багацця. Глядзіце самі. Ідуць ужо халады, бяруцца прымаразкі, ападаюць інеем сырыя туманы, чарствее зямля і цёмным, і льсняна-халодным зяленевам б'е ў вочы парадзелая пры дарозе трава. Ужо выпетрыла зяблева, пасівела ў гародчыках і пазванчэла бадыллё і панішчымніла паветра. Зяленева, выпетраць, зяблева, панішчымніць. А? Як вам? А потым будзе вобраз вепрука, які сустрэнецца з сваім лёсам, які замітусіцца, пабачыўшы тень гаспадара, што зробіць крок у пуню. А потым будзе як бы іншай лініі, пераплеценай з папярэднімі, лёс сына, які адарвецца ад сваіх бацькоў і будзе маяцца у горадзе. Не да канца ўпэўнены, што жыве слушна і зрабіў правільны крок. А дзесьці трывожныя прадчуванні, а дзесьці маці, а потым тэлеграма, нешчаслівая тэлеграма пра смерць, якую атрымлівае герой. Пісьменнік ці лірычны герой, ці хто ўжо падглядае адно за адным, апошнім як бы паваротам і рэфрэнам праводзіць ахоўны круг, накрэслівае тэрыторыю дабра і надзеі. Але ці выратуе літаратура? Міхась Стральцоў сыдзе вельмі рана, у 50 гадоў, не перажыўшы рака стрававода і складанай, відаць, не да канца удалай аперацыі, якая паскорыла фінал. Стральцоў не атрымаў на 50-годдзе двухтомнае выбранае, гэта стандарт для метра, але Стральцоў свядома ўсё жыццё, пра гэта будуць згадваць ягоныя сябры і знаёмыя, не будаваў кар'еру, сыходзячы кудысьці збоч, згодна з ягонай формулай, а можа і кудысьці наперад. Міхась Стральцоў нават дзяржаўную прэмію атрымаў, як і Караткевіч незадоўга да гэтага, пасмяротна, бо ўжо зусім ганебна было б не ўзнагародзіць. Кажучы пра алкагольныя праблемы, сведкі, сябры, знаёмцы па-рознаму гэта тлумачаць, ствараюць розныя легенды. Мне даспадобы тлумачэнне Анатоля Сідарэвіча, глыбокага знаўцы Міхася Стральцова. Мусіць, першасная бяда Стральцова была ў тым, што ён не мог адмовіць напорыстым аўтарам і рабіў з іх пісьменнікаў. Гэта значыць, перапісваў іхнія тэксты. Мне называлі імёны тых людзей. Тыя людзі, Брыль з іншай трагічнай прычыны называў іх памочнікамі, у сэнсе памочнікі смерці, так дзякавалі свайму рэдактару.
Ёсць яскравы і таксама звязаны з алкаголем успамін Валенціна Тараса, прыўкраснага пісьменніка і перакладчыка, але алкаголь тут не больш, чым суправаджальная дэталь, а вядзецца пра іншае. Пра таварыства мёртвых паэтаў па-стральцоўску. Сапраўды, Стральцоў жыве ў літаратурным свеце, жыве ў ідэальным свеце беларускай літаратуры і самым розным чынам сумоўнічае, кантактуе не толькі з равеснікамі, раўналеткамі, але і з папярэднікамі, знаходзіць спосаб аддаць ім даніну павагі. Валенцін Тарас піша пра вайсковыя могілкі на Берасцянскай, там, дзе сярод магілаў беларускім творцам ёсць і магіла Паўлюка Труса. Паўлюка Труса, якому праз колькі дзён 6 траўня споўніцца 120 гадоў, таму грэх не згадаць, тым больш, што гэта гісторыя пра Стральцова. Вось жа, Міхась Стральцоў любіў наведаваць Трусаву магілу і меў свой спосаб дачынення з папярэднікам. Недзе каля самага помніка, цытую, у густой высокай траве была ў мішы схованка. Ён пакорпаўся тамака, дастаў гранёныя кілішкі, цалафанавы мяшэчак, у якім былі відэльцы, адкрывачка, соль, нават папяровыя сурвэткі. Дастаў з кішэні і паставіў на траву бутэльку сталічнай. Ціха прамовіў: у школе вывучаюць, дысертацыі пішуць, а на магілу ніхто ніколі не прыходзіць. У саюзе пісьменнікаў начальнікі нашы, відаць, і не ведаюць, дзе Паўлюкова магілка. Вось жа, сябры, наведайце 6 траўня ці, можа, калі вам зручней, вайсковыя могілкі. Перадайце прывітанне юбіляру ад тых беларусаў, якія зараз не могуць прыехаць на радзіму. Характар Стральцова, стаўленне яго да культуры, эрудыцыя, энцыклапедычная памяць паўстаюць з двух успамінаў Уладзіміра Некляева, які хочацца дадаць да сённяшняга расказу. У першым паэт згадвае, як Міхась Стральцоў пасля разводу перавозіць на новую кватэру свае шматлікія кружэлкі, пласцінкі. Усё збольшага класіка. Рахманінаў, Моцарт, Чайкоўскі, Пракоф'ев. Нехта, цытую, ці не Караткевіч, даў яму стары прайгравальнік, у якім зламалася іголка на гуказдымальніку. Ён ставіў кружэлку на дыск, і яна бязгучна круцілася, а ён як бы нешта слухаў. Я спытаў: што гэта вы, Міхась Лявонавіч? Кажа: нічога, проста слухаю, што помню. Стральцоў мог музыку па памяці слухаць. Іншы ўспамін пра сустрэчу ў доме творчасці ў Каралішчевічах, дзе Стральцоў з маладзейшым калегам пад партрэтамі беларускіх пісьменнікаў згадваюць вершы. Беларускія, замежныя, перакладныя, і Некляеў спрабуе спаймаць Стральцова на тым, што ён не зможа працягнуць той ці іншы. Але Міхась Стральцоў нязменна выходзіць пераможцам з гэтай дуэлі, бо памятае фантастычную колькасць паэзіі. А з'язджаючы з Каралішчевіч, сядаючы ў машыну, Стральцоў здзіўляе свайго маладзейшага калегу тым, што не мае з сабой рэчаў і мгненна збіраецца, бо ў яго зубная шчотка, расчоска, бадай што і ўсё. Чакайце, разгубіўся я. Ну добра, няма ў вас адзежы, абутку, але ж тое, што вы напісалі, дзе яно? А чаму ты вырашыў, што я тут нешта напісаў? Усе сюды прыязджаюць, каб нешта напісаць, тады, кажа ён, ты не зусім зразумеў, што ў нас тут адбывалася. А што, пытаюся, адбывалася? А тое, я для чаго з табою начамі не спаў, вершы геніяльных паэтаў чытаў, беларускіх, рускіх, французскіх, каб паказаць табе, што ўсё ўжо напісана. Не намагайся. Вазьмі з сабой зубную шчотку, расчоску, хадзі, дыхай свежым паветрам і чытай вершы.
лепшыя за якія мы з табою наўрад ці напішам. Хтосьці, гледзячы, слухаючы, абурыцца, назаве гэта дэматывацыяй, але памятайце пра вялікага Борхеса, які таксама сёе-тое ведаў пра сусветную культуру, які ганарыўся болей, чым напісанымі кніжкамі кніжкі, якія ён прачытаў. Міхась Стральцоў нам у дапамогу. Апошні ў жыцці стральцоўскі верш, які толькі зараз пачаў уваходзіць у яго кніжкі выбранага, нечакана закругляе тэму ўсёй яго творчасці. Тэму, пазначаную ў сене на асфальце, тэму касьбы, якая раз-пораз з'яўляецца ў ягоных творах, але тут, косячы, творца мае на ўвазе і штосьці метафізічнае і ўжо дакладна параўноўвае свой вясковы занятак з заняткам творцы. У скверы гэтым лугавінка, мне, што выпадкам, так сабе, за добрую думку ўспамінкам аб даўняй ліпеньскай касьбе, такая радасць і ад духа, такая горыч і журба, сядзі і ўласным сэрцам слухай, як адступае ціха скруха, а з ёй і гора, і бяда. Няхай, ды толькі ідзе мой хлопча, пад стрэшак той, ідзе каса, другі ўжо нехта копы топча, другі ў прыпар спачыну хоча, другія там, не ты ўжо сам. Ах, Боже мой, чыёю верай перада мной той даўні луг паслаўся чыстаю паперай, каб я радком пракосы мерыў, касіў за двух і жыў за двух. У духу самога Стральцова, што ўпісваў беларускую творчасць у сусветную, згадаю яго амаль равесніка на 2 гады маладзейшага ірландскага нобелеўскага лаўрэата Шэймаса Гіне, у якога яшчэ задоўга да Нобеля ёсць славуты верш пра капанне. Капанне бульбы, якім займаўся ягоны дзед, угрызанне рыдлёўкаю ў торф, якім займаўся яго бацька, ці наадварот дзед з торфам, а бацька з бульбаю не так істотна. Істотна, што унук, апынаючыся над аркушам паперы, разглядае свае ірландскія вершы як працяг іхнай справы. Ім стылом і буду пісаць, кажа Шэймус Гіне зусім па-стральцоўску. Застаўся ўнук, які насуперак радаводу па кудзеле носіць імя свайго дзеда і, жывучы ў іншай краіне, у Адэсе, цікавіцца беларускай мовай, цешыцца, што памяць Міхася Стральцова жыве, а яна жыве, бо ў апошнія дзесяцігоддзі малодшыя сучаснікі і нашчадкі як бы дадаюць аўтару той увагі, якой ён быў у нейкі момант абдзелены. Напрыклад, з'яўленне ў 2012 годзе міжнароднага фестываля «Вершы на асфальце» памяці Міхася Стральцова. Фестываля, які амаль 10 год існаваў у Менску, а зараз працягвае існаваць там, дзе мы ёсць, дзе ёсць незалежная беларуская літаратура, адбываецца ў Вільні. Ужо 7 гадоў у межах гэтага фестывалю ўручаецца прэмія Міхася Стральцова. Так найперш за ўнёсак у літаратуру, за высокае ёй служэнне, за стылістычную адметнасць, як гэта ёсць і з феноменам самога Стральцова. Таямніцу Міхася Стральцова спрабуюць разгадваць, як ён сам разгадваў загадку Богдановича. Спадзяюся, колькі уважлівых чытачоў ёсць, столькі будзе розных адказаў на тое, кім быў і
кім ёсць у нашай літаратуры Міхась Стральцоў. Дазволю сабе скончыць словамі, якімі ён заканчваў загадку Богдановича, кажучы пра, магчыма, галоўную кнігу беларускай паэзіі «Вінок». Не старайцеся ўплетаць туды новыя кветкі. Тыя, што там, ніколі не завянуць. Сплетайце свае вянкі. Не старайцеся адшчыкнуць хоць адзін лісток ад тых лаўраў. Тыя лаўры, перш чым стаць імі, былі тернямі. Паглядзіце лепш наўкол сябе. Красуе жыта, і красуюць у ім васількі. Віруе жыццё, і нараджаецца ў ім прыгажосць. Жыве паэзія, і вечна свеціць нам і вабіць сваёй загадкай. Вось жа як філалагічнае пакаленне вуснамі Стральцова загойвала фантомныя болі беларусаў, яднаючы вёску і горад. Сёння найлепшыя стральцоўскія творы, вершы, эсэ, загадка Богдановича, смаленне віпрука і сена на асфальце абвастраюць нашае адчуванне дому. Працуе з нашымі сённяшнімі фантомнымі болямі. Адны з нас, як тыя вяскоўцы, закінутыя ў горад, сёння параскіданыя па розных краінах, а тыя, хто жыве ў Беларусі, далібог жывуць у Беларусі, якая моцна адрозніваецца на сёння ад нашых мрояў пра яе. Але, магчыма, Стральцоў належыць да той культуры, той літаратуры, якая светлую тугою лекуе раны, якая адказвае любоўю на ненавісць, якая яднае і спалучае нас фізічна падзеленых і параскіданых. А таму паўтару за Стральцовым пра Богдановича: жыве паэзія, дзякуй творцам, якія ёсць у нас. Чытайма іх, гэта нашае багацце. Кніга не разгорнутая намі, гэта проста стосік паперы ці не чытаны намі файл. Чытайма і жыве Беларусь.